Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта наш сёння першы эфір у новым 2021 годзе. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым сумесным праекце Еўрарадыё і Епрамова. Мой госць сёння з намі на сувязі Ярослав Романчук. Добрый день, Ярослав. Прывітанне, Зміцер, всіх з Новым годам, з Раством, які яшчэ наступае па праваслаўнаму календары. Для таго, каб быць першым у Еўрарадыё сёння, трэба было працаваць амаль усю навагоднюю ноч. Ну, вот бачыце, зараз пакуль Ярослав такі аптымістычны, но зараз, я так думаю, пачнем аналізаваць зроблены цэнтрам Мізеса, цэнтрам стратэгія, такі сацыяльна-эканамічны аналіз развіцця Беларусі ў 2020 годзе і аптымізму памене, прынамсі у гэтых яго словах. Ну, прынамсі з таго, што я прачытаў. Такім чынам, Ярослав, ну вот у беларускай эканамічнай мадэлі такі ўжо лёс, што кожны год для яе, ну калі от слухаць навагоднія звароты, ён то цяжкі, то складаны, то няпросты, ну і далей усе сінонімы да словы полны гамон. Ну так. Але от 2020 год быў яшчэ абцяжараны пандэміяй COVID-19 і прэзідэнцкімі выбарамі, ну, дакладней, наступствамі ад гэтых выбараў. Тым не менш, ўсё ж такі, ці можна сказаць адразу, вот можаце прааналізаваць, як гэтая пандэмія і ну, тая ж самая пандэмія, яна ж па ўсім свеце, па ўсіх эканоміках ударыла. Беларуская, удар па беларускай эканоміцы чым быў адметны? Адметы, перш за ўсё, быў тым, што беларускія ўлады думалі, што гэта тое, што можна пры дапамозе там бані, сауны, бега. Гэта было такое недаацэнка небяспекі гэтага віруса, які быццам, ну, такі грып, крыху, можа, іншы. Таму няма чаго тут паднімаць хвалю. Трэба проста з ім быць, як вось першая у нас ёсць намінацыя цытата года, дзе Лукашенко там у сакавіку яшчэ казаў, ну, што там, людзі, няма чаго баяцца, ані масак, анічаго не было. Таму гэта было такая недаацэнка гэтай небяспекі, але зноў яна што паказала з пункту гледжання эканомікі, так? Негатоўнасць сацыяльнай менавіта вось інфраструктуры да таго, каб праціўстаўляць вот гэтаму вірусу, гэтай дызрупцыі. Калі нам казалі вось манаполія дзяржавы на адукацыю, на такая на вось усё ёсць там і недзе там знайшлі эксперты, што больш там за 100 мільёнаў даляраў было патрачана тое, каб падрыхтаваць школу дыстанцыёнкі, каб электронныя падручнікі былі. Усё павінна было працаваць, але не запрацавала. Гэта, ведаеце, вось як манёвры і вайна. Вайна прыйшла, а манёвры быццам-то былі, грошы на них спісвалі, але армія у постаці там нашых дзяржаўнай службы, дзяржаўнай інфраструктура вось адукацыі не была прыгатавана. І вось ковід, ён паказаў, што ўлады на самой рэчы, так, не падрыхтаваны да таго, каб даваць якасныя вось паслугі ў сферы адукацыі. Не прыгатаваная была сістэма аховы здароўя да таго, каб забяспечыць здароўе лекараў, медыцычных работнікаў і казаць праўду людзям наконт таго, колькі людзей хварэла, не хварэла. Але асноўнае з пункту гледжання эканомікі было тое, што, як мы зазначылі ў сваім аналізе, што былі праігнараваны ўладай тыя рэкамендацыі, тыя вось рады, якія бізнес, супольнасць падрыхтавала разам з навукоўцамі для таго, каб мінімізаваць страты для эканомікі. І вось калі там ёсць такі факт, што там, напрыклад, мы таксама удзельнічаў у распрацоўцы рэкамендацыяў для сектара турызму, паслугаў, вось гасцініц, і там было падрыхтавана там 32 напрацоўкі, і Міністэрства турызму праігнаравала ўсе. Таксама мы бачылі, што ўлады падрыхтаваліся падтрымліваць толькі сваіх, вот номенклатурна-сілавыя схематознікі, яны сваю атрымлівалі, удзельнічалі ў інвестыцыйных праграмах, у інавацыйных праграмах, рабілі тое, што яны робяць там апошнія 20 гадоў, і для них грошай хапала. Яны бралі ў крэдыты, ім спісвалі даўгі, і шмат гэтых дакументаў, просто вось мы прааналізуем там, кожны год аналізуем базу там права-бай, усе гэтыя дакументы, указы, дэкрэты, пастановы ўраду, і калі браць апошнія там 10-15 гадоў, там
там можа з 30-40% прозвішчаў або назваў кампаній адных і тых жа. То есть яны як вось спінагрызы, як і марнатраўцы, иждивенцы прысасаліся да гэтага бюджэту і працягваюць сасаць грошы з тых, хто зарабляе. І вось гэты ковід, ён паказаў, што у сітуацыі, калі бяда прыйшла звонку, безумоўна, так? Але якія прыярытэты? Прыярытэты зноў дзяржаўна номенклатурна-сілавыя буйны бізнес, тыя людзі, якія ніколі грошаў не лічылі, таму што для них заўжды была манна нябесная, як у нас такая номінацыя есть, хто атрымаў найбольшую выгаду. Будаўляны сектор, ён спрацаваў за 11 месяцаў, недзе страты былі па 3 мільярды рублёў, але ёсць дана і тыя структуры, якія працавалі менавіта ў гэтым такім сегменце рынку, у них там прыбытак, рентабельнасць, кажуць, 50-60%, і так і была, і атрымалася. Як так? Як беларускія кампаніі, нават дзяржаўныя кампаніі працуюць там наладан дышаць, кажуць, і павінны там страты свае нейкія спісваць альбо крэдыты браць, а асобым іностранцам даюць такія прывілегіі, такі статус, у якім яны зарабляюць, ну, як на наркотыках. Тут мы зараз вот пераходзім до того, что апынулася, что нават страшней за COVID-19 іншая хвароба выявілася. Что гэта за хвароба такая? Хвароба, якую мы назвалі аманізацыя эканомікі. Ну, відавочна, што галоўным здарэннем гэтага года была палітычная кампанія, прэзідэнцкія выбары. Мы менавіта так і акрэсліваем. Гэта не былі выбары, як мы все ведаем. Як з 96-го года у нас такі самы фармат, але ў гэтым сэнсе, ў гэтым годзе там шмат больш людзей на сваей скуры, на сваей жыцці гэта пабачыла. Аманізацыя эканомікі гэта тое, што на кадравым рэзерве, у кадрах гэта афіцеры, там генералы, палкоўнікі займаюць высшыя эканамічныя пасады ў кіраўніцтве эканомікай. Вось гэта тое, што зноў бярэцца дубіна і рэгулюецца цэны, рэгулюецца імпарт, рэгулюецца бюджэт падаткавая і манетарная палітыкі. Прычым вось менавіта ў манетарнай сферы Нацыянальны банк больш за ўсё супраціўляўся аманізацыі эканомікі, таму і мы маем інфляцыю там можа напрыканцы года будзе 6-7%, а не 15-20. Вось як магло бы быць, калі б гэтыя ўсе хацелкі людзей у пагонах з лампасамі былі выкарыстаны. Вось аманізацыя эканомікі таксама сітуацыя, калі па сутнасці замарожаны інвестыцыйны клімат, калі б'ецца па самым балючым месцы па чалавеческім капітале, людскім капітале, які і стварае сумесную сучасную эканоміку. Гэта не толькі IT-сектор, гэта і прадпрымальніцкі рух, гэта і інвестары замежныя. Вось гэта сітуацыя, калі, як мне казалі, пры прыняцці нават бюджэту на 21 год, вось радок, але гэта прапанова на наконт павышэння падаткаў, яны прыйшлі не з Міністэрства фінансаў, Міністэрства падаткаў, а з іншых органаў улады, якія проста лічаць, што гэта ў гэтым анекдоце. Сынок, ты там, татка, водка падаражэла, ты будеш менш піць, не, сынок, ты будеш менш есць. Вось гэта менавіта амонная эканоміка, гэта менавіта такі статус, калі нам усім кажуць: хлопцы, вы будете менш есць, вы будете больш плаціць, а мы так прывыклі, прысасаліся да гэтай краіны, да гэтых потокаў, што мы для сябе ні ў чым не адказваем. Дарэчы, пакуль мы яшчэ перайдзем, можа быць, да гэтых намінацый, яшчэ адзін момант хацелася б адзначыць. Дарэчы, на жаль, пайшоў з жыцця ваш сябра, вядомейшы, выдатнейшы беларускі эканаміст Леонид Заіка, але вот гэтая яго фраза, якую ён апісаў беларускую эканоміку, про тое, што яна сядзіць на нафтавай ігле, яна ўжо стала такой, ну, пайшла... Класычнай, класік. Гэта класіка. І вот з гэтай нефтяной іглой, што адбываецца?
Безумоўна, гэты апошні вось працу, якую мы рабілі яшчэ з Леонідом Фёдоровичем Заіка, мы рыхтавалі недзе от ітогі года лістапад, снежань, вось, і безумоўна, дух яго будзе заўжды вось з намі. Нафтавая ігла, калі мы атрымлівалі вось уся сусветная эканоміка, яна ў 2020 годзе на пачатку яна запрасіла нас уже выйсці зысці з гэтай іглы. Я думаў, ну, бляха, калі нафта каштуе там 0 альбо нават мінус, на самом дне нафта каштавала мінус $40. Гэта просто было, можна было затарыцца і там год цэлы спажываць, калі б у вас былі такія цыстэрны рэзервы, да? Але, на жаль, беларускі ўрад сядзеў там і думаў, там соплі жваў, думаў, як з гэтым, што з гэтым рабіць. І вось тое, што мы маем, зноў гаворка пра тое, каб кампенсаваць падаткі ў манеру Расіі, каб зноў з Расіі там 18 мільёнаў тоннаў нафты запрацаваць. Расія кажа, слухайте, хлопцы, ўжо праехалі. Альбо вы падпісваеце там 31 мапу, вось, альбо мы ўсё, ўжо праз 2 гады не будзе ніякага там манеўра, не будзе сусветная цана на нафту і ўсё. Але калі цана на нафту ўжо нават $10-15, слухайте, ну, як можна думаць пра нафтавы грант, на нафту гэту вот пракляцце, калі трэба разгортваць іншае, трэба рабіць высокатэхналагічная вытворчасць, трэба думаць, як будавацца в ланцужкі даданай вартасці ў Еўропу сусвету, трэба раскрапашчаць, як кажуць, чалавечы людскі капітал на нашай краіне. Не, я бачу, открываю закон о бюджэце праекту, гэтую запіску, і там кажуць, там зноў асноўныя паказчыкі на 21 год. Зноў цана нафты, зноў там тыя ж рэчы, якія кажуць пра тое, што ментальна беларускі ўрад сядзіць і як сядзеў на гэтай нафтавай ігле і думае, што на гэта можна працаваць. Гэта значыць толькі адно, што нафтавыя лабісты, тыя людзі, якія працуюць па схематозе, пастаўка нафты на перапрацоўка, а потым экспарт нафтапрадуктаў альбо праз Літву, альбо праз, не ведаю, праз Расію цяпер будзе, а потым яшчэ адна вельмі цікавая афара, ёсць фаза, якую мы павінны памятаць, гэта возврат НДС з бюджэту пры экспарце. Таксама вельмі добрая крыніца вось менавіта для гэтых схематознікаў. Вось яна застаецца як бы фундамента эканамічнай палітыкі. Мы застаемся ў мінулым, нягледзячы на такое, што да радыкальна іншага якасці прамысловай рэвалюцыі 4.0 засталося 5-7 гадоў. Давайте да номинаций. Вы вызначили 16 номинаций, по якіх вот проводили даследования, вызначали. На первая номинация у вас лепший орган державного кіравання. Там были разные органы. Перамог Нацбанк, працы Нацбанка и добрых слов у яго бок яго супрацоўнікаў кіраўніцтва мы чулі шмат, таму просто скажем малайцы, што трымаліся, пропустим гэтую номінацыю, але перейдем до другой номінацыі. Горшы орган. Давайте вось патлумачым. Выбор быў з 5 органаў, але перамог Міністэрства ўнутраных спраў. Вот не можете вот все ж таки патлумачыць? Безумоўна, Міністэрства ўнутраных спраў як... Про эканоміку гаворым, а Міністэрства ўнутраных спраў. Таму што ўрад, гэта не толькі Нацыянальны банк, не толькі Міністэрства фінансаў, Міністэрства эканомікі, перш за ўсё гэта кажуць як ахова жыцця, здароўя і маёмасці людзей. І вось тое, што рабіла Міністэрства ўнутраных спраў кіраўніцтва і тыя людзі, якія ўдзельнічалі ў гэтых спецаперацыях, гэта от яны рабілі аманізацыю эканомікі, яны абнулялі давер да органа ўлады, да таго, што да людскога капіталу, да прадпрымальнікаў, да IT-сектару, да тых абавязкаў, якія брала на сябе наша краіна у міжнародных адносінах. Памятаем усе, як был у нас форум АБСЕ, дзе ўдзельнічаў таксама Лукашенко. Памятаем мы Раду Еўропы, таксама там некія дамовы былі. Памятаем, як у нас было такая захад пра тое, каб нават Хельсінкі 2.0 зрабіць у Беларусі, таму што мы такія, вось ніша такая, абы паміж Швайцаріяй, Аўстрыяй. І вось тое, што зрабіла Міністэрства ўнутраных спраў, не гледзячы, ігнаруючы ўсё тое, што з'яўляецца як частка нематэрыяльных актываў краіны ў постаці брэнду, рэпутацыі, даверу да краіны, да улады, да
закону, да судоў, да прокуратуры, яна ўсё гэта абнуліла. Безумоўна, можна было казаць больш шырэйшы, там Міністэрства ўнутраных спраў, там КДБ, следчы камітэт, прокуратура, але з усіх тых органаў, якія ёсць, мы выбралі Міністэрства ўнутраных спраў, таму што яно фундаментальна парушыла тыя рэчы, у якіх мы пішам у сваім дакладзе. Таму што яны павінны былі бараніць людзей, яны не баранілі людзей, яны не баранілі краіну. Больш таго, і калі потым пералічыць, якія страты панесла краіна праз дзеянні Міністэрства ўнутраных спраў, я думаю, што там будуць мільярды даляраў. Вось таму такая номінацыя эканамічная, таму што у сучасным свеце не той, хто там зруйнаваў будынак, альбо там зламаў нейкую там запчастку, ён большы страты для краіны нанёс, а ты той, які прычыніўся да таго, што Беларусі там 7-е месца, найгоршае месца ў крэдытным рэйтынгу. Краіна, у якой, напрыклад, цяпер будуць Міністэрства фінансаў браць зноў на знешніх рынках доўгі, і там прынамсі пра 9-10% менш нам не дадуць, таму што мы таксічная краіна з пункту гледжання выканання абавязкаў. І вось з гэтага ўсё пайшло тое, што нават у бюджэце, напрыклад, мы там казалі ўсім з 2004 года у нас стабільнае падаткавае заканадаўства ў дачыненні да IT, з гэтага года зноў яно змянілася. І вось калі ты даў слова, забраў слова і казаў, што вось, ведаеце, вы тут дрэнныя буржуйчыкі пачалі голову паднімаць, вось я вам дам па галаве. Ну, зноў з гэтага анекдоту сабе назло, кандуктор назло сабе вуш адмарожыў трамваі. Пакуль мы перайдзем да наступнай намінацыі, вельмі цікавай, скандалы года. Ну як жа ж гэта без скандалаў? Я просто перадам пытанне аднаго з нашых слухачоў, гледачоў з Ютуба. Пытанне: наколькі працуючыя прадпрыемствы ўплываюць на прыбліжэнне канчатковага канца, калі нарэшце ў іх скончацца грошы? З канцом гэта так можа быць, ведаеце, як шмат прадпрыемстваў гэтага года, недзе 200 прадпрыемстваў, якія працуюць у сітуацыі такога псеўдакамунізму. Што бы яны не рабілі, яны прыходзяць да ўраду, да Лукашэнкі, да сваіх крышаў, якія ёсць у розных структурах, кажуць: слухайце, глядзіце, у нас там 1000-2 прадстаўнікоў работнікаў працуюць, дайце нам грошаў, таму што у нас там... І зноў спіс прычын можа быць зусім іншы. Там розныя, там і знешняя кан'юнктура, і ковід, і там не плацяць падаткі. А ў гэтым годзе, калі мы бачым вось такі адметная рыса ўзрастанне знешняй дэбіторскай запазычанасці, гэта падставілі тавар, не заплацілі, яно недзе там на 45% за 11 месяцаў. 45%. Нет, за 10 месяцаў, прабачце, тому што дадзеныя будуць за год, недзе ўжо там у лютым. Вось. І гэта радыкальна больш, чым было, недзе 13 мільярдаў даляраў. Мы палічылі, што калі б сістэма не працавала вось на вал, на гэта галачна-палачную метадалогію, тады падзенне ВУПу было бы недзе там 8-10%. І гэта была бы здаровая рэакцыя эканомікі на тое, што адбываецца. Тое, што было, просто калі там у тебя сіл не хапае, і ты разумееш, што у тебя там кость зламана, альбо там сэрца не працуе, замест таго, каб ісці ў лікарню, чалавек дае тебе наркотык. Вось, альбо, напрыклад, як на спаборніцтвах такіх бывае, так, спартыўных, так? Ты там далі тебе ў нос, тебе замарозку зрабілі, а там, можа, нейкая там сур'ёзная рэч была. Вось тое, што рабілі ўрад у 2020 годзе, гэта замарозіць тыя таксічныя актывы, таксічныя працэсы, якія ёсць, быццам у 2021 годзе нешта рассасецца. І нават тое, што мы бачым параўнанні афіцыйных прагнозу задання на 2021 год 1,8% ўзроста ВУПа, а ў параўнанню з Польшай 4%, у параўнанню там з краінамі Еўразвязу 4,5%. Сусветная эканоміка будзе расці ў наступным годзе, калі з ковідам будзе ўсё добра, там 4%, 3,5-4%, а ў нас толькі афіцыйна 1,8%. А я думаю, што у нас будзе -3, -5, вось у гэта памежы, таму што тыя таксічныя рэчы, якія назапашвалі ўсе гэтыя гады і 2020 год, яны менавіта будуць адбівацца на стане банкаў, на стане прадпрыемстваў і на стане бюджэту. Ну і нарэшце да скандалаў года. Выбар быў вялікі. Я гляжу, тут так, у вас 12 номінацыяў. 12 номінацыяў, трапілі нават такія неэканамічныя, як забарона на вяртанне на радзіму
митрополита Тадеуша Кондрусевича и наезды на редакцию интернет-выдания «Ежедневник». Але хто ж стаў пераможцам і чаму? Пераможцам нацыяналізацыя Белгазпромбанку, тому что гэта таксама такая палітычна, фінансава, дыпламатычная параза. Вот. З пункту гледжання логікі той кампаніі, якой мы былі, гэта было зразумела. Трэба было зрабіць стрэл по бабарыку, і атрымалася, шмат людзей было затрымана. Але зноў, Белгазпромбанк гэта не такі актыў, які можна просто так, ведаеце, там, за $1 мільён там ёсць, завтра няма. Гэта мільярды, і гэта тое, што будзе потым і так уплываць на расклад взаимоотносін паміж Расіяй і Беларусю. Мы памятаем, што казалі там розныя юрысты Расіі, кажуць, ну, $4-6 мільярдаў гэта такая сума можа каштаваць Беларусі менавіта такая нацыяналізацыя, альбо зноў, калі банк будзе зноў акцыянерам Газпрому звёрнуты, тады я думаю, што трэба будзе беларускаму боку заплаціць, дакапіталізаваць, альбо палічыць тыя страты, альбо таксама можа такі сюжэт быць, што беларускія ўлады зноў паціху дамовяцца з тымі людзьмі, якія там нешта крышуюць, нешта робяць, але зноў трэба будзе за гэта заплаціць. І гэта зноў нацыяналізацыя фінансавай структуры ў сучасным свеце, гэта рэпутацыя, гэта грошы, гэта давер. І зноў, хто будзе потым даваць себе у доўг, калі ты такія рэчы робіш? Нацыяналізуеш банк, прычым мы яшчэ ніяк не слухалі, чаму менавіта гэта было зроблена. І зноў, гэта вось, як кажуць, на мяжы было паміж аўтарытарызмам беларускім і таталітарызмам. Аўтарызм яшчэ можа трымацца, але таталітарызм уже, ведаеце, не выбірае сродкаў і робіць тое, што яму там прыйдзе да галавы менавіта для выканання палітычнай некай сваёй мэты. Чацвёртай намінацыяй была падзея 2020 года. Я адразу скажу, што пераможцам стала палітычная кампанія прэзідэнцкія выбары. І далей вот мне цікава просто як працяг атрымліваецца правал 2020 года і якое адносін, хто пераможца, якое адносіны яна мае да вот папярэдняй намінацыі. Прэзідэнцкія выбары прывялі да таго, што базавыя фундаментальныя інстытуты правой дзяржавы засталіся зруйнаванымі. Дзяржава показала, што яна не можа бараніць жыццё і здароўе грамадзян. Яна давяла краіну да стану гуманітарнай катастрофы. І гэта, безумоўна, калі эканоміка гэта пра людзей. І калі людзі не адчуваюць сябе у бяспецы, калі людзі адчуваюць, што і могуць іх затрымаць, збіць, судоў няма, міліцыянеры, там праваахоўныя органы, праваразбуральнымі органамі зрабіліся. Гэта фундаментальная рэч у кожнай краіне. Навошта тады дзяржава, якая забірае кожны другі рубель у эканоміцы, якая вось таксама з мойго пункту тут такі вось недарэчнасць есть, калі шмат нават незалежных экспертаў лічаць, што ў Беларусі такая буйная прыватная эканоміка, больш за 50% ВУП. На мой погляд, гэта зноў такі міт. На самой справе не да 70-75% эканомікі гэта дзяржаўная эканоміка, альбо псеўда, альбо фальш прыватная эканоміка, якую збудавалі схематознікі для таго, каб па сутнасці дзела каналізаваць, браць грошы з бюджэту ў свае кішэні. Вось, і ў гэтым стане, калі вы абнуляеце давер да базавых правовых інстытутаў, гэта значна цяжэй направіць потым, справіць, там, збудаваць іншае, чым, напрыклад, зрабіць там доўгую падаткавую сістэму. Потому што гэта збудавана на даверы, гэта збудавана на людскім капітале, а калі людскі капітал вось в такім стане знаходзіцца, вось, перш за ўсё, гэта тыя людзі, якія там унутры, ОМОН, міліцыя, следчыя, яны бачаць, што можна рабіць што заўгодна. І на гэтай глебе можна, што можа быць? Можа стварацца банды, могуць стварацца розныя нефармальныя структуры эканомікі, будуць захопліваць і нейкі кантроль над актывамі дзяржаўных прадпрыемстваў, і таксама пагражаць людзям. Вось гэта стварэнне вось нейкай пляцоўкі для такога больш пашыранага, больш такога скарумпаванага рэкету, які мы бачылі ў 90-х гадоў у нашай краіне. Я праскочу праз пару намінацый, перайсці да як працяг вот таго, што мы зараз казалі.
9-я номінацыя у вас ахвяра 2020 года. Сярод чыста эканамічных, як сектор турызма, гатэлі, грамадскае харчаванне, якія апынуліся на мяжы банкрутства, там Юрый Чыж і яго імперыя, якая таксама абанкруцілася, там фізічныя асобы і арганізацыі камерцыйныя, якія трапілі пад санкцыі ЕС. Пераможцам такі стала намінацыя, у якой пералічана забітыя, скалечаныя, збітыя сілавымі, судовымі, адміністрацыйнымі рэпрэсіямі беларусы і сябры іх сем'яў. Чаму? Зноў мы кажам пра эканоміку 21 веку, пра эканоміку людскога капіталу, што асновай гэта не там машына, не робот, не нават грошы, гэта чалавек. І калі гэта, ведаце, в Беларусі то, што кажам там такога масавага рэпрэсія, там кажуць там пра розныя лічбы 35 тысяч чалавек, альбо гэта толькі тых, які былі пад некімі адміністрацыйнымі там угалоўнымі вось пераследам, а іх значна больш, таму што гэта і сябры, сям'і, гэта такога масавага вось пакарання людзей за грамадзянскую палітыку не было. А гэта людзі, якія працуюць на прадпрыемстве, якія там генеруюць некі дадаўную вартасць. Людзі, якія з'яўляюцца часткай вось менавіта гэтых ланцужкоў вытворчых, якія былі парушаны. І яны просто выключаны з жыцця. Я ведаю добра там за гэты 150 дзён амаль, а людзі пачынаюць дзень з гэтай тэмы і заканчваюць дзень гэтай тэмы. І больш беларусаў яна не адпускае. І калі ты думаеш пра гэта, ты ж не так працуеш, як раней. У цябе зусім іншыя прыярытэты. І калі вось гэтыя людзі, які супраць патэнцыйных забойцаў няма ні адной крымінальнай справы, калі супраць тых людзей, якія парушалі закон, збіваючы людзей, няма крымінальных справаў, калі зноў для людзей, якія там выражаюць сваю грамадзянскую пазіцыю, зноў крымінальная адміністрацыйная справа, і гэта вось артыкул 23-34, ну гэта вось з усіх форм капіталу беларуская ўлада выбрала самы цэнны і яго руйнуе, яго забівае, і яго калечаць. І што яшчэ можа быць цаннейшае? Гэта, ведаеце, калі б, напрыклад, яны збурылі там Гомельсельмаш, там нешта здарылася, да? Страты для эканомікі былі бы радыкальна меншымі. Калі, напрыклад, у параўнанні з тым, што яны затрымалі там 100 чалавек, з якіх там людзі працуюць, хто ў IT, хто ў бізнесе, хто там нават індывідуальны прадпрымальнік, таму што гэтыя людзі, якія як вось ствараюць гэту сетку такую дапамогі, салідарнасці эканамічнай, сацыяльнай паміж сабой. А тое, што зрабілі менавіта вось і Міністэрства ўнутраных спраў, і ўсе тыя начальнікі над німі, вот яны зрабілі вось гэту вельмі дрэнную рэч. Яшчэ одна намінацыя, якую вот мне вот просто было цікава, я прачытаў намінацыю, ну думаю, трэба распытаць абавязкова. Загадка 2020 года. Вот сядзіць эканаміст Романчук, які вывучае эканамічныя розныя падзеі, там рашэнні, там законы, з эканомікай ўсё звязанае. І тут для яго загадка. Вот што, якія маглі быць загадкі у нашай планавай эканоміцы, дзе ўсё по плану, ўсё павінна быць, ну вот як У нас 12 загадак. Загадка, безумоўна, там шмат адгадак ёсць на гэтыя загадкі, але это такі спосаб просто прыцягнуць увагу, таму што вось для звычайнага чалавека здаецца, ну вось Светлагорскі ЦКК, цэлюлозна-картонны камбінат. Амаль 900 мільёнаў даляраў туды ўлажылі і кітайскія інвестыцыі, і такі флагманы, мы шмат заробім грошаў, завалім цэлюлозай увесь свет, і будзе, ну, просто прарыўны праект. І ўсе пра гэта думалі, ад Лукашэнкі пачынаючы да некага там начальніка ў гэтым Светлагорску. І што атрымалася? Патрацілі гэтыя грошы. Нашы кітайскія сябры, стратэгічны партнер таксама з'ехалі, для них нехта акты падпісаў. Гэта зноў, гэта тая загадка, якая мае там, ее можа тыпова разглядаць у падручніках, у ўсіх ВНУ, каб паглядзець, як працуе беларуская сістэма. Яна працуе так, што мы заплацілі для кітайцаў там, як кажуць людзі некаторыя, якія ведаюць справы, яны зарабілі на нас 50-70%, яны зрабілі нам тое, што не працуе, як гэта было з добрышам, як гэта было з краснасельскай матэрыяламі. Я не ведаю ні аднаго кітайскага прамысловага аб'екту, які бы не збудавалі, і які бы там 3, 4, 5 гадоў
адпрацаваў гэтыя грошы і пачаў зарабляць грошы на бюджэт. Выбар інвестара, выбар праекта, кантроль за выкананнем. І ўрэшце рэшт зноў урад робіць захад для таго, каб да аўстрыйцаў звяртаецца, таму што ведаюць, што ў Аўстрыі у еўрапейскім звязе добрыя тэхналогіі, і там не купіш за карупцыйныя нейкія справы за схематоз. Нешта, там 150-200 мільён даляраў, каб выправіць тое, што дрэнна зрабілі кітайцы. Альбо беларусы зрабілі, таму што яны кантралявалі гэта. Для них гэта будавалі. І пытанне зноў, якое мы зноў і зноў ставлю, што хто являецца бенефіцыарам, атрымоўвае выгаду з таго, што ў нас Кітай уходзіць у статусе стратэгічнага партнера. Таму што калі бы ён зрабіў да нас там шмат чаго вельмі добрага робіць Кітай. Няма тут сумневу на сусветным рынку. Але чаму Кітай да нас ставіцца як да Афрыкі? Вось гэта добрае пытанне для тых людзей, якія павінны сачыць за тым, каб кожная краіна, у Кітаі і тыя кампаніі у тым сэнсе таксама ставіліся да нас з годнасцю як да сур'ёзнага партнера, які калі нешта не атрымоўваецца, он ідзе у міжнародны арбітраж. Вот туркмены зноў адна з скандальных рэчаў была. Калі нешта Беларусь не так зрабіла, туркмены оба-на у Швецыю, арбітраж, і яны там іск да нашай краіны 200 мільёнаў даляраў. Таксама мы, калі мы атрымліваем звязаныя крэдыты з Кітая, і гэтыя крэдыты выкарыстоўваюцца для таго, каб будаваць нешта, што не працуе, а працуе не так, спадарства, ёсць суды. Звядайцеся альба да Парыжу, альба да Швецыі, альба да Лондону, і тады проста трэба інвеставаць у веды. А калі гэтага няма, альбо ёсць нейкі схематоз, калі там тыя ж кітайцы могуць там адкаціць для таго, каб гэты праект падпісалі, рэалізавалі, ну тады гэта да нас, а не да кітайцаў. Ну, сапраўды, для мяне таксама вот загадкі ўжо не аднаго, толькі 20-го года, але чаму столькі грошай было ўкладзена ў дрэваапрацоўку ці ў цэментныя заводы, так. А яны не працуюць, вот загадка века. Але, дарэчы, вот вы тут указалі одно пытанне, ну, в сэнсе, одну загадку. Мне б хацелася просто ваше меркаванне. Вы спыталіся такое, так, навошта быў створаны Савет старэйшы? Вот, слухайте, можа быть, вы зараз мне адкрыеце, вот скажете адгадку на гэтую загадку, навошта ён? А я так думаю. Вось, напрыклад, вам начальнік сказаў, трэба зрабіць нейкую рэч, якая выходзіць за межы закона. І ў гэтым сэнсе, калі вы гэта зробіце, ёсць шанец, што потым начальнік вас усё спіхне на вас, і вы робіце для таго, каб нейтралізаваць гэтыя рызыкі, вы давайте, слухайце, зробім гэта у пяцером. Там, калі было я яшчэ запрашу, калі было размыць адказнасць. І калі у цябе пад табой уже крэсла гарыць, і эканоміка не расце, і таксічныя актывы растуць, і няма добрых стасункаў ані з Расіяй, ані з Захадам, ані з кім. І калі трэба па сутнасці прыбліжаецца той час, калі вось трэба будзе адказваць перад страшным там судом за тыя рэчы, якія вы рабілі. Альбо перад крымінальным судом, альбо адміністрацыйным, альбо перад судом з гісторыі. І вось тут для каго каб максімальна замазаць усіх, запрашаюць старэйшын, нейкіх там, якія не ведаю там, таму што яны былі там пры ўладзе, для таго, каб Галоўчынка, хто такі Галоўчынка? Хто такі там, вось гэтыя людзі з лампасамі, з фуражкамі, так, яны ж не ад эканомікі, яны ад бей-бегі. Вось. А калі будуць там Батура, альбо там людзі, якія там некім чынам асацыююцца менавіта з кіраўніцтвам, з нейкімі там дзяржпланам, на них можна частку адказнасці спісаць. Гэта першае пытанне, вось такая опцыя. А другая опцыя можа быць такая, што іх запрашаюць для таго, таму што яны прадстаўляюць тых схематознікаў, якія хацелі б паўдзельнічаць у дзерыбане актываў на працягу гэтых 5 год. Гэтыя людзі ўсе маюць кантакты з бізнесам, у них саміх можа быць шмат грошаў, капіталу, які могуць выкарыстаць. Таму гэта пашырэнне схематозу для таго, каб потым можна было прыхватызаваць беларускую эканоміку, а гэта ўсё бы прайшло пад некім чынам кансэнсусам сацыяльным,
нейтральным. Вось мы не толькі самі робім. У Нямецчыне ёсць такі орган, ёсць, але там сядзяць вельмі сур'ёзныя людзі, якія не баяцца казаць праўду, і напішуць нейкія такія справаздачы, у Амерыцы такое ёсць. А ў нас запрасілі чыноўнікаў, якія за 20 гадоў нічым не адрозніваюцца, акрамя таго, што яны былі такімі нейкімі аўтарытэтамі ў гэтай сэнсе. Таму вось стварэнне такога савета старэйшын з'яўляецца, на мой частка, на мой з майго пункту гледжання, спробай размыць адказнасць за тыя хібы ў эканоміцы, якія па сутнасці назапашваліся ўсе гэтыя годы. На жаль, мы не можем прайсці па ўсім гэтым 16 пунктам, але тым не менш вот гэты вынік сацыяльнае гэта даследаванне ці вот гэта аналітычнае асэнсаванне 2020 года можна паглядзець на сайце цэнтра Мізеса. Калі ласка, заходзьце, можаце паглядзець. Нам было вельмі цікава. Дзякуй вялікі, Ярослав. Я нагадаю, што у нас сёння на сувязі быў кіраўнік цэнтра Мізеса, эканаміст Ярослав Романчук. Зміцер Лукашук працаваў для вас у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.